Даследаванне правялі сёлета ў сакавіку і красавіку. Онлайн апыталі больш за 800 жыхароў Беларусі. Паводле вынікаў 32% рэспандэнтаў лічаць важную частку беларускай ідэнтычнасці спадчыну Вялікага княства Літоўскага. Для параўнання пра мінулае ў складзе расійскай імперыі узгадалі толькі 23% апытаных. Пры гэтым большасць беларусаў, 87%, адносяць сябе да славянаў. Даследнікі адзначаюць, сучасныя беларусы найчасцей успрымаюць сваю краіну як частку усходнееўрапейскай культурнай прасторы. Яшчэ адна выснова: найбольшай групай у беларускім грамадстве застаюцца так званыя абыякавыя беларусы. Іх каля траціны ўсіх апытаных. А вось людзей з выразна праяўленай нацыянальнай пазіцыяй даследнікі налічылі каля 11%. На думку аўтараў даследавання, Беларусь і сёння застаецца на скрыжаванні еўрапейскай і ўсходняй культурных традыцыяў. Аднак усё больш беларусаў звязваюць сваю ідэнтычнасць менавіта з еўрапейскай гістарычнай спадчынай. На сувязі адзін з аўтараў гэтага даследавання, гэтай прэзентацыі Філіп Біканаў, сацыолог. Добрый вечар, Філіп, дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Добрый вечар. Валер, Віталь, добрый вечар. Наколькі вашае даследаванне ввогуле можа адлюстроўваць рэальны партрэт беларусаў? Ну, вось ёсць, напрыклад, там дэмакратычная супольнасць, якая малюе нам беларуса, які паўстаў у 2020 годзе супраць дыктатуры, абудзілася беларуская нацыя, і беларускія ўлады, так званыя, якія малююць нам пастаянна вобраз такіх памяркоўных, которые за адзінства, которые за чырвона-зялёны сцяг і за спакой у рэгіёне, супраць вайны. Вы што думаеце? Ну, глядзіце, па-першае, я вось калі ў падводцы, вось якую вы толькі што паказвалі, пачуў, што у нас беларусаў з ярка праяўленай нацыянальнай пазіцыяй усяго 11%, згодна з даследаваннем. Вось тут я бы не пагадзіўся нават з вамі, таму што гэта неправда, гэта неправільна. Беларусы — гэта даволі добра сфармаваная нацыя, даволі гордая нацыя. Усе добра асведамляюць, што яны беларусы, што яны не расіяне, што яны асобныя ад іншых народаў, могуць сабе адабасобіць ад усіх астатніх. Вось у нас просто в Украине ёсць канкурэнцыя таго, што мы называем нацыянальнымі праектамі. І даследаванне менавіта вось 11 людзей, якім 11% апытаных, якім бліжэй некаторыя рэчы, якія з'яўляюцца асноўнымі для таго, што мы называем нацыянальна-рамантычны нацыянальны праект, бел-чырвона-белы, так для простаты, скажем. БЧБшнікі, як называюць іх, так? Што? Ну, часамі вось прапаганда дзяржаўная называе іх БЧБшнікамі, там, змагарамі, вось так. Не, ну, слухайце, дзяржаўная прапаганда шмат чаго кажа. Я б ужо не стаў называць, ну, не стаў так кідацца слюрам вось такім. Мы ў даследаванні называем гэтых людзей свядомымі. Гэтая назва, дарэчы, яна з намі яшчэ з першай хвалі гэтага даследавання 2020-го, і тут таксама, ну, таму што гэтае слова свядомае таксама так прапаганда ў якасці слюра выкарыстоўвае, для нас гэта не так. Мы ў тым годзе рабілі такую інтэрпрэтацыю, таму што нам падалося, што менавіта такі варыянт беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці і такі варыянт каштоўнасцяў і поглядаў на беларушчыну, і он патрабуе ва ўмовах лукашэнкаўскай Беларусі пэўных дадатковых высілкаў, патрапіць у пэўныя колы, прачытаць пэўныя кнігі і гэтак далей. І таму вось гэтую назву вырашылі захаваць у якасці назвы гэтага сегменту. Але генеральна адказваючы на ваше пытанне, тут я думаю, што у нас даволі добрая карціна менавіта гарадскога насельніцтва Беларусі атрымалася за пэўнымі вынікамі, пра якія мы празрыста кажам, што гэта ўсё ж такі было онлайн апытанне. Мы не бачылі сельскае насельніцтва ўвогуле. Мы не бачылі насельніцтва з гарадоў менш за 20 000. Мы не бралі ў выбарку больш сталыя ўзроставыя групы, мы не бралі людзей старэйшых за 65 год. То бок тут у нас пэўныя адрозненні ад такой сукупнасці беларусаў, якія жывуць у Беларусі, ну, вядома, будуць. Гэта абумоўлена тым, што даследаваць з-за межаў краіны, да і ўвогуле нават у сярэдзіне краіны даволі складана, таму што, ну, доступ да рэспандэнтаў абмежаваны, дзяржава не хоча, каб такія даследаванні праходзілі, ну,
і стварае пэўныя бар'еры для ўсіх. Вось таму гэта найлепшае з таго, што ў нас ёсць. Мы разумеем, як гэтыя даныя адрозніваюцца ад рэчаіснасці. Мы не першы год гэта робім, і таму вось калі мы проста празрыста кажам пра пэўныя ліміты, з якімі мы сутыкаемся, я думаю, што мы можам даволі спакойна апіраваць гэтым даследаваннем. Філіп, мне здаецца, не варта... Ўсё так больш-менш ёсць. Філіп, мне здаецца, все-таки не варта пасыпаць галаву попелам наконт таго, што не дабраліся да вяскоўцаў, да жыхароў мястэчак. Все-таки все мы ведаем, што змены ў краінах, рэвалюцыі, калі хочаце, адбываюцца найперш у буйных гарадах, па-другое, сельскае насельніцтва. Это даволі невялікая частка беларускага грамадства. Так што это не самае страшнае. Але все-таки вось наконт таго, што беларусы застаюцца нацыі з даволі выразным такім партрэтам пра беларускія. Вялікае княства літоўскае абыходзіць па ўсіх фронтах расійскую імперію, гэтак далей. На вашу думку, гэта вынік чаго? Гэта вынік вось таго невялікага перыяду нацыянальна арыентаванай адукацыі, который у нас яшчэ быў у 90-х і дзе-нідзе захаваўся дасюль, паступова змяншаўся. Альбо ёсць нейкія іншыя прычыны, на вашу думку, чаму беларусы маюць, захоўваюць гэтую свядомасць, не гледзячы на ўсё мацнейшую прапаганду як Лукашэнкі, гэтак і Расіі? Глядзіце, перш за ўсё, я думаю, што гэта трэба разумець, што беларусы ўжо з 1991 году 35 ці ўжо 36, заўсёды для мяне гэта складана, больш за 35 гадоў ўжо жывуць у сваёй незалежнай краіне, нацыянальнай краіне, якая называецца Беларусі, якая кажа, што вось яна нацыянальны дом для беларусаў. У гэтай краіне 35 год ёсць асобная ад Расіі адукацыя, ёсць асобны ад Расіі гістарычны наратыў, які змяняецца, апошнія гады змяняецца, можа, не ў той бок, які падабаецца людзям якім падабаецца нацыянальна-рамантычны праект, і ўвогуле такі больш схіляецца да таго, каб сказаць, што беларусы заўсёды там былі прарасійскія, разам з расіянамі, браты, ўсё такое, але нават у такім фармаце беларусы гэта асобная нацыя. Культуру, гісторыю пра ВКЛ ніхто з падручнікаў, я так разумею, не выкрасліў. 30 год людзі адукаваліся, 30 год людзі сталелі, нараджаліся ў незалежнай краіне. І так працуюць проста нацыянальныя дзяржавы, што яны фармуюць свядомасць людзей, якія ў іх нарадзіліся, якія ў іх адукаваліся, якія ў іх жывуць, што вось яны усведамляюць сабе як грамадзян менавіта вось сваёй краіны, ад расіян. Напрыклад. Чаму разам з тым, сыходзячы з гэтага даследавання, сцвярджаецца, што ажно там 41% мяркуе, што савецкае мінулае гэта тое, што можа аб'ядноўваць. Таксама неяк цяжка патлумачыць, чаму такі вялікі адсотак. На самой справе я бы не сказаў, што гэта даволі цяжка, і адсотак на самой справе не такі вялікі. Вось, глядзіце, у нас другі нацыянальны наратыў, які, я так разумею, пасля, ён і до 2020 году, ён хіба не быў выразна сфармаваны людзьмі, якія кіруюць краінай, але пасля 2020-го яны вось больш укладаюцца менавіта ў нешта больш паслядоўнае з пытанняў ідэалогіі, нацыянальнага будаўніцтва. І вось гэты другі наратыў мы называем у даследаванні беларуска-савецкім. Ён менавіта кажа пра савецкае мінулае, як пра даволі важную частку беларускай гісторыі, такі камень, з якога вось Беларусь пачалася, напрыклад, перамога гэта іх рэчы вось у другой сусветнай вайне, удзел беларускага народу ў гэтай вайне, пэўныя, і гэты нацыянальны наратыў, ён не разглядае савецкае мінулае як нешта кепскае. Даволі багата сярод беларусаў
тых, каму гэты наратыў блізкі. Гэта таксама невялічкая памылка у вас у падводцы была, абыякавыя гэты другі сегмент у нашым даследаванні па памерах. Першы ўсё ж такі савецкія. Іх больш. І гэтыя людзі, вось ім не падаецца савецкае мінулае нечым адназначна кепскім. І яно можа аб'ядноўваць, на іх думку, таму што беларусы змагаліся супраць нацызму і перамаглі. Таму што савецкае мінулае яно было накіраванае, хоць бы так, у памяці людзей, можа быць, у памяці гэтых канкрэтных людзей на тое, каб палепшыць жыццё тых, хто жыў у гэтай дзяржаве, і што там былі пэўныя рэчы, якія былі добрыя. Гэта неадназначна кепскі канструкт савецкасці, савецкае мінулае для значнай долі беларусаў. І таму мяне зусім не здзіўляе тое, што мы бачым у даследаванні вось такія працэнты, такія лічбы адказаў пра беларускае мінулае як магчымы фактар аб'яднання для ўсіх беларусаў. Філіп, вы ведаеце... Гэта нават не так багата, гэта нават не палова. Разам з гэтым я нават дадам вось яшчэ ў адно тлумачэнне, чаму і савецкі перыяд не так дрэнна ўспрымаецца. Хаця б взять тое, што становішча беларускай мовы, хоць і не мела она тады дзяржаўнага статусу ў БССР, але становішча было лепей, чым у цяперашняй Беларусі пад Лукашэнкам. Між тым, ведаеце, Філіпе, вось мне вельмі падабаецца назіраць, як беларусы з розных нацыянальных праектаў, канструктаў, і беларускамоўныя, і расейскамоўныя, усялякія, дружна насыпаюць расейцам у сацыяльных сетках за Беларусію. І ўсе як адзін кажуць «Беларусь, а не Беларусі». Ці можам мы вось з гэтага назірання зрабіць выснову, што ж нас, усіх беларусаў, гэткіх розных абсалютна задзіночвае? З гэтага назірання хіба не можам, таму што Расія гэта самы палярызуючы, адзін з найбольш палярызуючых фактараў у беларускай сацыяльнай рэальнасці, вось таму што людзі з поглядамі больш бел-чырвона-белымі ставяцца да Расіі рэзка адмоўна. Людзі з поглядамі больш, менш бел-чырвона-белымі, давайте так скажем, ужо, каб не казаць там больш чырвона-зялёнымі, ставяцца да Расіі больш, больш прыязна. І таму я б тут казаў про нешта, што беларусаў аб'ядноўвае, я б хутчэй казаў пра нейкія сапраўды агульныя для Беларусі рэчы. Напрыклад, незалежнасць Беларусі. Вось усе разумеюць, што Беларусь гэта незалежная краіна. Усе разумеюць, што ніхто не хоча, каб гэтая краіна знікла, каб яна стала часткай Расіі, напрыклад. Пра беларускую мову таксама можна сказаць, таму што, нягледзячы на тое, што для беларуска-савецкага кластера, які мы вылучаем, беларуская мова не з'яўляецца такім супер, настолькі ж істотным слупом беларускай ідэнтычнасці, як для свядомага сегмента, так гэта ўсё адно каштоўнасць. І вы даволі трапна казалі, я думаю, пра Савецкі Саюз і пра беларускую мову ў ім, таму што там беларуска-савецкі нацыянальны наратыў, ён не супраць беларускай мовы, напрыклад. Гэтым людзям беларуская мова даволі падабаецца, яна для іх даволі каштоўная рэч. Гэта не прадмет даследавання менавіта гэтага году, але у папярэднія гады мы вывучалі, мы ставілі перад сабой задачу вывучыць стаўленне да беларускай мовы і яе ролі ў беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці. Беларуская мова з'яўляецца каштоўнасцю такой безумоўнай для значнай большасці беларусаў. Нават нягледзячы на тое, што яна ў жыцці амаль не ўжываецца большасцю. Але беларусы будуць дужа расчараваныя, і для іх дужа важна беларускую мову не страціць, таму што беларуская мова, яны усе, нават тых, хто і не карыстуюцца, яны усведамляюць, што гэта тое, што адрознівае Беларусь ад іншых, у тым ліку ад расейцаў, напрыклад. Стаўленне да рускіх такое, пра якое вы кажаце, і пра расіян, гэта даволі цікавая сітуацыя, таму што яно даволі такое шматслойнае. Беларусы бачаць расейцаў як адзін з найбліжэйшых да сабе народаў. Мы разам з украінцамі і беларусы і рускія, беларусы памяшчаюць сябе, украінцаў і рускіх, у адзін такі
кластер найбольш блізкіх да сабе адзін да аднаго народу, вось тое, што мы называем усходнеславянскія народы, і падкрэсліваюць гэтую блізасць ўсё адно. І у розных даследаваннях, і ў нашым, і ў іншых, напрыклад, беларускі трэкер перамен, дзе замяраецца сацыяльная дыстанцыя да розных сацыяльных груп і народаў, дыстанцыя паміж беларусамі і расіянамі, яна даволі нізкая. І ёсць яшчэ одно даследаванне, выкананае для бюрок, дзе вывучалася стаўленне да працоўных мігрантаў, напрыклад, і вось працоўныя мігранты з Расіі — гэта найбольш пажаданыя працоўныя мігранты з усіх, якія мы там прапанавалі. Але ёсць пэўная напружанасць, якая ўзмацняецца па меры таго, як усё больш і больш расіянаў трапляе ў беларускую паўсядзённасць. І гэтая напружанасць, яна даволі відавочная, яе можна назіраць у сацыяльных сетках, яе і у нас у даследаванні мы таксама назіралі, таму што калі мы размаўлялі з беларусамі пра расіян, не падабаецца беларусам, што расіяне з пагардай ставяцца да беларусаў. Вось з высокай нейкай пазіцыі, вось такой вось, можна, я думаю, што можна гэта казаць пра гэта, как самі нашыя удзельнікі даследаванняў пра гэта так не кажуць, але гэта такі імперскі погляд са старэйшага брата на малодшага брата. Вось гэта не падабаецца. І пэўныя рысы, якія прыпісваюць расіянам беларусы, гэта такая пагардлівасць, некая злосць. Я думаю, што гэта такая спроба беларусаў сабе ўсё ж неяк адакрэміць, абасобіць ад расіян нават у такім полі, нават у сімвалічным. Ну што ж, можна толькі канстатаваць, што эпоха старэйшага брата незваротна мінула, і таму дзякую вам і за сённяшнюю размову, а таксама за гэткае пазітыўнае даследаванне. Ну а мы, спадарства, нагадаем, Філіп Біканаў, сацыёлаг, быў з намі на відэасувязі. Дзякуй вялікі.